Добрый день, паважаныя сябры! Сегодня я хочу с вами поделиться не новым вершем, а казкой. Спадзяюся, что у вас есть маленькие гледачы ці слухачы, якім спадабаецца моя казка на беларускай мове у пошуках радзімы. А калі нема таких, то я думаю, и дарослым будзе не шкодна паглядзець гэту казку. Итак, пачынаем. Жыў-быў на свеце зайчык Даўгавух. Здарылася з ім непрыемная гісторыя. Ён страціў памяць і згубіў сваю радзіму. Ох-ох-ох-ох, ой-ой-ой-ой, где ж мой родный край? Як же мне знайсці свою радзіму? Эх, пайду, куды вочы глядзяць. Дасць Бог, і знайду свой прытулак. Доўга ён ішоў, ці недоўга, пра гэта мы не ведаем. Але трапіў Даўгавухі у краіну, дзе жыве шмат папугайчыкаў. Прывітанне! Ты хто? Хто ты? Добрага дзянёчку. Я зайчык па імені Даўгавух. А цябе як завуць? Я папугай, хвалісты папугай. Што робіш на нашай зямлі? А гэта твоя зямля, радзіма? Вядома ж, моя. Ты упэўнены ў гэтым? Дзіўны ты заяц, вядома ж, упэўнены. Выбач мне, калі ласка, але адкуль ты ведаеш, што гэта менавіта твоя радзіма? Так, відаць, ты, Даўгавух, недзе добра галавой трэснуўся. Ці цябе па галаве хто стукнуў? Як гэта? Адкуль? Па-першае, я тут нарадзіўся. Па-другое, тут шмат маіх сваякоў. Па-трэцяе, мне тут утульна. Значыць, гэта моя радзіма. Вось ты, напрыклад, дзе нарадзіўся? Я не ведаю. Я згубіў сваю радзіму і шукаю яе. Вось яно што. А як завуць, як называецца твоя радзіма? Не ведаю. У тым вось і справа, што не ведаю. Можа, Аўстралія? Я жыву ў Аўстраліі. Не ведаю. А якое у вас надвор'е? Заўсёды цёпла. Тэмпература плюс 20 і вышэй круглы год. Цвітуць кветкі, бываюць трафічныя, трапічныя тайфуны. Тайфуны? Круглы год лета? Не, гэта не моя радзіма. Хоць не маю нічога супраць цяпла, але на маёй радзіме ёсць і вясна, калі прыгожа расцвітае ўсё навокал, і квітнеючае лета, і залаты лістапад восенню, і снежныя зімы. Ну, то шукай сваю радзіму, а мне і на сваёй добра. Рад быў знаёмству. Поспехаў табе. Дзякуй. Дзякуй, папугайчык, за пажаданне. Таксама рад быў пазнаёміцца. Эх, трэба рухацца далей. Як хочацца дадому трапіць. Працяг казки не за горами. А вы хочаце даведацца, што было з зайчыкам далей і ці знайшоў ён сваю радзіму? Калі так, пішыце ў сваіх каментарыях.